А ці вы бачылі серыял «Вострыя кепкі» пра пагрозлівую крутую хеўру? Я зацікавіўся, а ці былі гангстары ў нашай гісторыі накшталт сям'і Шэлбі? Аказваецца, былі. У гэтым відэа вы дазнаецеся, як кантрабандыст за кратамі стаў літаратарам і нават намінаваўся на Нобельскую прэмію, якія беларусы працавалі на Аль Капоне і як увогуле звязана амерыканская мафія з беларускай. З вамі Усіслаў і гэта рубрыка «Годная гісторыя» на канале «Годная». Наша гісторыя не менш цікавая за замежныя баевікі і серыялы аб мафіі. Варта падкрэсліць, што ў той час, а гэта 20-е гады мінулага стагоддзя, праблема кантрабанды панавала ў многіх дзяржавах, і ў тым ліку ў другой Рэчы Паспалітай, у склад якой выходзіла заходняя Беларусь. Калі ў 1921 годзе з'явілася паміж СССР і Польшай межа, якая падзяліла Беларусь на дзве часткі, то і з'явілася патрэба яе ахоўваць. З боку Польшы сцераглі мяжу так званыя мытныя батальёны і падраздзяленні паліцыі. Але па факту людзей у гэтых падраздзяленнях не хапала, і ў рэчаіснасці мяжа была адкрытай. Праз мяжу без праблем пераходзілі бандыты, дыверсанты ды кантрабандысты. Аднойчы узброены атрад савецкіх дыверсантаў напаў на павятовы горад Стопцы. Яны знішчылі некалькі будынкаў, забілі 10 паліцыянтаў. Каб спыніць усю гэтую дзейнасць, быў утвораны корпус аховы памежжа. А з савецкага боку была ўтворана заходняя мытная акруга і беларуская раённая камісія па барацьбе з кантрабандай. Толькі за 23 год было затрымана злачынцаў на 3000 галоў і канфіскавана тавараў на 445 тысяч залатых рублёў. Лічба ўражвае, так? Акрамя гэтага, з 26 года злачынцы маглі затрымліваць і нават расстрэльваць без суду. Такія захады моцна паплывалі на парушальнікаў закона. Але яны працягвалі сваю працу і ў 30-е гады. Злачынцы працавалі па прынцыпу ланцуга. То бок кожны выконваў нейкую пэўную функцыю. Адні перавозілі тавары праз мяжу, што, дарэчы, было самым небяспечным заняткам. Іншыя, так званыя аптовікі, гэты тавар захоўвалі на складах, у падполлі. А ўжо дылеры спраўлялі і прадавалі тавары праз кірмашы і крамы. Зразумела, што ў гэтай арганізацыі быў свой бос, да якога сцікаліся ўсе грошы. Збольшага кантрабандыстамі былі грамадзяне Польшчы. Але праблемкі з таварамі былі і на савецкім баку, асабліва з еўрапейскімі, і таму банды гэтым актыўна карысталіся. Яны падымалі кошты і такім чынам маглі нажывіцца. Але кантрабандай займаліся не толькі палякі, а яшчэ і савецкія грамадзяне. Як кажуць дакументы, хоць прадавалі самыя розныя рэчы, але асноўнымі былі з польскага боку на савецкі гэта тавары, як, напрыклад, жаночы панчохі, мог быць спірт за ваша здароўе, цыгарэты, гэтак сама тканіны, біжутэрыя і нават какаін. А ўжо з савецкага боку палякам прадавалі ікру, прадавалі залатыя ўпрыгожванні ды мех. Адным з самых вядомых кантрабандыстаў свайго часу быў Сергей Пісецкі, нашчадак шляхціча і ўраджэнец беларускага горада Ляхавічы. Ён спачатку пажыў у Маскве, а пасля, аслужыўшы ў беларуска-літоўскай дывізіі польскай арміі, апынуўся ў Ракаве. Памежны Ракаў да пачатку першай сусветнай вайны быў зусім непрыкметным гарадком на перыферыі Расіі. Але ў 1920-е мястэчку дужа пашанцавала. Павезло. На 20 год яно стала адным з найбагацейшых і вольнамастрогіх нораваў населеных пунктаў. Менавіта тут і асела вялікая колькасць прадпрымальных грамадзянаў і шпіёнаў. Статус перавалачнай базы кантрабандыстаў забяспечыў гораду невядомы для тых часоў росквіт. Тут працавала каля 80 рэстаранаў і да 100 крамаў. Акрамя гэтага тут быў свой уласны падром. Гэта проста неверагодныя лічбы для маленькага мястэчка. Цікавая дэталь, што ўсе вуліцы горада былі брыкаваныя.
Акурат тут, не маючы працы, Сергей Пісецкі далучаецца да кантрабандыстаў, якія ладзяць вылазкі на савецкі бок. Польская выведка звярнула на яго сваю ўвагу за час іх паездак на бок БССР. Сам Пісецкі праз некаторы час далучыўся да двойкі, гэта польская выведка, а спецслужбы заплюшвалі вочы на яго прадпрымальскую дзейнасць. Тым цікавей, што адначасова нашчадак шляхціча яшчэ быў агентам англічан і французаў. Нягледзячы на вялікі сумы, якія атрымліваў кантрабандыст ад сваіх аперацыяў, на ўласнае жыццё ён пакідаў зусім не шмат. Асноўная частка грошаў ішла на падтрымку агентурнай сеткі па той бок мяжы. Пагаворыш, што Пісецкі быў узорным шпіёнам. Праз гэта савецкія партызаны былі вымушаны адмовіцца ад вылазак на польскі бок. Кантрабандыстскае жыццё трайнога агента працягвалася каля 5 год. Пакуль у 2027 годзе, нібыта за ўзброены грабеж, польскі суд не прыгаварыў яго да 15 год турмы. Праз 7 год зняволення у Пісецкага пачынаецца літаратурны талент. Найбольш вядомым творам, напісаным за кратамі, стала кніга «Каханак вялікай медзведзіцы». Да, так і было названа. У аснове гісторыі гэтай кнігі ляжыць жыццё ракушны 20-х гадоў. Вабілі нашы таємнішы начныя падарожжы. Прыцягвала нервовую напружанасць, гульня са смерцю і небяспекай. Я люблю вяртанне з далёкіх цяжкіх вандровак. А пасля гарэлка, песні, гармонік, весёлыя твары хлопцаў і дзяўчат, якія кахаюць нас не за нашы грошы, а за смеласць, адвагу, весялосць, разгульнасць і пагарду да грошай. Па ўсіх канонах банды Шэлбі. Раман пераклалі на 11 моў і нават намінавалі на Нобельскую прэмію. Дзякуючы гэтаму Пісецкага выпусцілі датэрмінова. Пасля вайны літаратар эміграваў у Англію, дзе з-пад яго пера выйшла яшчэ з дзясятак кніг. А дарэчы, у самім Ракаве усталявалі дошку гонар кнігі «Каханак», дакладней, так, «Каханак вялікай медзведзіцы». Акрамя кантрабандыстаў, заходняя Беларусь мела і сваю мафію. Яе гісторыя пачынаецца яшчэ ў 1911 годзе, калі два габрэя, Сашка Ліхтэнштэйн і Аран Войцік, заснавалі арганізацыю «Братэрскі хаўрус», сябры якой павінны былі дапамагаць адзін аднаму ў цяжкіх сітуацыях. Бандыты займаліся не толькі тым, што рабавалі крамы і рэстараны, а яшчэ выкрадалі заможных людзей і выбівалі за іх выкупы. Пры гэтым падчас аперацыі выкарыстоўвалі агнястрэльную зброю і нават выбуховку. Пасля першай сусветнай вайны з вілі пачалі актыўна заязджаць прадпрымальнікі. Калі адзін з такіх вырашыў з'ехаць, то яму сказалі, дакладней паставілі яму ўмову заплаціць 3000 рублёў. А ўвогуле, дзе ўзяць такі грошы? Зразумела, ён іх проста не аддаў і адмовіўся. Яму падаравалі дом. Ён і яго сын былі цяжка параненыя. Пасля гэтага выпадку бандытам ніхто не пярэчыў. У склад арганізацыі ўваходзіла да 1000 прафесійных злачынцаў. Яны мелі свае ўласныя бухгалтарскія кнігі, цэлыя спісы заможных прадпрымальнікаў, а яшчэ нават свой уласны абшчак. Гэты так званы абшчак яны скарыстоўвалі на падтрымку тых, хто трапіў у складаную сітуацыю са сваіх, на хабары паліцыі, а гэтаксама на падтрымку зняволеных таварышаў. У сярэдзіне 1920-х гадоў у арганізацыі пачаўся крызіс. Падчас таварыскага суда быў забіты адзін з працаўнікоў арганізацыі, які адмаўляўся ёй падпарадкоўвацца. Яго сябры вырашылі здаць паліцыі ўсіх асноўных арганізатараў. Тых арыштавалі. Калі яны выйшлі на свабоду, то вырашылі заснаваць новую арганізацыю, якую назвалі «Залаты штандар». Дарэчы, цікавая назва. А як бы вы назвалі сваю хемру? Пішыце коментары. Аднойчы бандыты выкралі габрэйскага хлопчыка, сына заможнага прадпрымальніка, і прасілі, ну як прасілі, патрабавалі за яго выкуп. Аднак іх зноку нехта заклаў. Ну, пацан к успеху шоў, не получилось, не фартануло. Але самае цікавае тут, што падчас следства былі выяўлены новыя цікавыя дэталі. Удзел у злачынстве браў Бэрік Кравец. Бэрік быў з заходняй Беларусі, з'ехаўшы ў США, і ён уступае ў мафію Аль Капоне. Але на групоўку пачынае ціснуць паліцыя. Таму Бэрік вяртаецца на радзіму. Але вось дык неудача.
І тут паліцыя, ўжо польская, пачынае яго шукаць. Чаго толькі ён не рабіў? Хаваўся ў бульбу, то бок вёсцы, хадзіў у польскай форме, прыкідываўся рамізнікам, каб яго элементарна не пазналі. Але калі атачэнне стала непазбежным, ён скаваўся ў труну і такім чынам вырваўся з акружэння. Лічыце, гэта ўсё? Далей ён перапрануўся ў форму міліцыянта і ўдзельнічаў у аблаве на самога сябе. Так ён здолеў уцячы ў Румынію, а з Румынію зноўку ў США. Было ў ім і нешта добрае. Абрабаваўшы польскі банк у Радашковічах, Берэк пакінуў частку нарабаванага сабе, а рэшту раздаў суайчыннікам, якія ўцікалі ў БССР ад другой сусветнай вайны. Але добрыя справы не змаглі выратаваць яго ад правасуддзя. І неўзабаве вясной 40-го апынуўся на валадарцы. Пасля вызвалення ён пражыў нядоўга і памёр ад інфаркту. Такі цікавы і сумны лёс беларуска-амерыканскага мафіёзі. Увогуле, Беларусь цесна звязана з амерыканскай мафіяй. Так, напрыклад, знакаміты гангстер Майер Ланскі быў выхадцам з горадні. Дарэчы, яго клікалі Майер Сухаўлянскі. У пачатку 20-га стагоддзя, уцякаючы ад габрэцкіх пагромаў, яго сям'я з'ехала ў США. Там ён ужо ўступіў у мафію. Зрабіў значны ўнёсак у развіццё нацыянальнага крымінальнага сіндыкату. Стварыў шырокую сетку казіно, якая ахоплювала тэрыторыю ад Нью-Йорку да Лас-Вегаса. Менэта ён быў адным з ключавых персанажаў у гісторыі развіцця Лас-Вегасу як гульнявога цэнтру. Ён упарта ўкладаў грошы ў гасцініцы і гульнявыя палі для гольфа, які прынеслі па некаторых ацэнках яму 300 мільёнаў даляраў. Нездарма ж ён атрымаў мянушку «бухгалтар мафіі». Ланскі казаў: «Мы вышэй, чым закон, мы больш, чым General Motors». Разам з тым у Ланскага былі і свае прынцыпы. Паколькі ён лічыў сваю радзіму США, то дапамагаў уладам вылоўліваць нямецкіх дыверсантаў у час вайны. А падчас барацьбы Ізраіля за сваю незалежнасць ён тоннамі купляў і перапраўляў зброю ізраільцянам на змаганне. Яшчэ адна асоба, звязаная з Беларусю, гэта Элвін Карпіс, панаску Карповіч, ураджэнец Віленчыны. Ён, дарэчы, яшчэ ў 10 год звязаўся з сутэнёрамі і гульцамі. А ў 1926 годзе за спробу крадзяжу яго прысудзілі да пазбаўлення волі ў папраўчай установе ў Хатчынсоне, штат Канзас. Выйшаўшы на волю ў 1931 годзе, ён з яшчэ адным гангстарам заснавалі адну з самых магутных банд 30-х гадоў. Яны рабавалі банкі, забівалі ўсіх, хто паўстаяў на іх шляху, і выкрадалі пошту. Пры гэтым іх такой галоўнай фішкай стала захоп закладнікаў. Так, яны запатрабавалі за Эдварда Брэмера малодшага 200 тысяч даляраў. Каб вы адчулі всю яго моц, за злавесную смешку яго прозвалі Крипі ці жудасны Карпіс. Пры гэтым цікавы момант. Ён выдаліў сабе адбіткі пальцаў. Калі быць дакладным, то гэта зрабіў знакаміты хірург мафіі Джозеф Моран. 1 траўня 1936 года ФБР распачала антыгангстарскую кампанію. У межах гэтай кампаніі яны высушылі местазнаходжання Карпіса ў Новым Арлеане. Злоў злавеснага Элвіна азначыў сабой канцоўку эры такіх вялікіх злачынцаў часоў дэпрэсіі. The coppers took the rap for the snatch of hand. They gave him life, sent him to the rock. But he kept his will, couldn't make him talk. Robbing banks, payrolls, kidnappings and all. Alvin Coppers never did things small. First thing you know, I was running errands for them pimps and gamblers and carrying booze for the bootleggers. And instead of making a cent of paper, I'd come home maybe midnight, 1 or 2 o'clock in the morning with $1.50, $2 in my pocket, but I'd have much more than that, I'd hide. Did you feel like a big shot? Sure I did. What kid wasn't at 10 years old? Come on, I had more money than any kid in the neighborhood, so. Were you tough, too? No, not tough, but I was, I held my own. Са жніўня 1936 года Карпіс правёў за кратамі легендарнай сёння турмы Алькатрас 26 год. Ён працаваў пекарам,
біўся нярэдка з іншымі заключёнымі, але адзіны, асуджаны на такі доўгі тэрмін, не спрабаваў збегчы. Ён разумеў, што гэта немагчыма. Але рана ці позна ўсе турмы ператвараюцца ў музеі. Відэа падышло к канцу, а гэта значыць, што надышоў час падпісацца на канал, ціскануць на званочак, можа быць на падабайку і пакінуць каментар. Усе спасылкі на соцсеткі, мою каманду ў тым ліку на мяне, вы знойдзеце ў апісанні. Пераходзьце. І, як заўсёды, шчыра захапляйцеся роднай гісторыяй. Крындзель.